Гурт «Наві-бэнд» зладзіў акустычныя кватэрнікі ў Кракаве, Штутгарце, Франкфурце і Дюссельдорфе. Ксенія і Артём адказалі на пытанні гледачоў і распавялі гісторыі са свайго жыцця ў эміграцыі, напрыклад, пра выпадковае знаёмства з немцамі. Яны потым пытаюцца: а якія ў вас планы на бліжэйшыя 10 год? Парень, мы з Беларусі. Мы не ведаем, што будзе заўтра. Песню «Бяжы» ў знак салідарнасці праспявалі і па-ўкраінску. А сумнае свята прысвяцілі беларускім палітвязням. Гледачы некалькі разоў выклікалі спевакоў на біс. У траўні запланаваны вялікі юбілейны канцэрт «Наві-бэнд» у Варшаве.